Добрый день, вітаем вас! Заходьте хутенько до нас. Сьогодні наша хата цікавими речами багата. Ласкаво просим кожного в гості. Заходьте, не пошкодуйте, коли час маєте. А вось і печ, ласкавая матуля, що кожного пяшчотна так отулить. Сустрэне усіх прыветна ля дзвярэй, сагрэе і прастуду адбярэ. І пыхкаю ёй бармяны жар. Ах, печ, ты сонце зыркае без хмар. Заўсёды ля печы гаршкі, чыгункі, мурзатыя, пузатыя працаўнікі. Былі на канапцы, былі на кружанцы, былі на пажары, былі на базары, дровы насілі, варылі, кармілі, а сталі старымі. Вы іх не забылі? А побач вілы, яны быццам конь, носяць гаршкі, чыгункі ў агонь. А вось качарга, крывая нага, золата ў скрыню, грабе як мага. Але не сапраўднае золата гэта, а стыў вугалёк пачарнела манета. У жорнах малолі муку, так была заўсёды на вяку. А вось і ступа, зробленая з дуба, таўклі ў ёй зерні на крупу і варылі куцю. У гэтым сіце муку прасявалі, а ў маслабойцы масло збівалі, масло, смятану, муку дабаўлялі, а ў дзяжы цеста мясілі, каравай печ сядзілі, гасцей частавалі. Цяпер падыдзем да стала. Абрус няжысты да бяла. На тым абрусе з гліны жоўты гляк, не надзівіцца на яго ніяк. Міскі фарбаваныя, прыгожыя, маляваныя. Іх так размалявалі, каб ад гора аберагалі. Самабрат каля акна, як той чмель хула яна, і матала, і круціла, пражу з ніткі матавіла. У куточку хаты прасніца стаяла, бабцы кужель прасці дачка дапамагала. Ставіла новыя кросніцы кляновыя. Хутка бегаў чаўнок, рабіў тоненькі радок. Адкуль з'явіліся рамёствы? З патрэб людзей, з патрэб жыцця. Станок наш звычай, просты кросны, а фабрыка яго працяг. Ля ложка скрыня стаяла, а ў ёй маладая пасаг свой хавала, а выйшаўшы замуж, з сабой забірала. Многа людзі працавалі, сеялі, палолі, рвалі, як вялося здавён шаўкавісты лён. Пражу пралі, кросны ткалі, выйшлі просілкі на славу. Хто на ложак, хто на лаву. Сурвэткі саматканай сувою ляжаць на ложку пышною гарою. Сувою бабка выткала начамі, і іх убачыце вы ж самі. Здзівіць нават незнарок, ды вось гэта дыванок. Яркі, разнакаляровы, ды праз 100 гадоў як новы. Вабіць хойнік паласцаты, даўні ўбор вясновай хаты. Ахотнічак аж боясь наступіць, весёлка нябесную зіхаціць. Бёрда ўмела, бёрда дбала, той радочак прыціскала, зімку ўсю бабуля ткала, ткала ціха прымаўляла, рушнічок на тку панясу на раку, у ваду намачу, пранікам адкалачу, панясу на сена жаць, хай на сонцы паляжаць, пабялеюць рушнікі, на травіцы ля ракі. Выйшлі з іх рушнікі, рушнікі-веселякі. Хто іх мову разумее, па нітачкам чытаць умее, пра жыццё людзей раскажуць, на малюнку ўсё пакажуць. Вышывалі галубкоў, дзе ў сям'і была любоў і павага да бацькоў. Як заходзячы ў святліцу, што мы бачым там? Бажніцу. Рушнік на бажніцы набожнікам звалі, і покуць у хаце ім аздаблялі. Гэты просты уцірач, а вось гэты трапкач. Дзед у залатым капелюшы умела плёў лазовыя кашы. Пад бульбу пойдуць кошыкі, падзёлкі. Усё меў дзед без лішніх слоў. Лыка драў і лапці плёў для сябе, сыноў і ўнукаў, а бываў такой навукай. Пра тое мы свой сказ звялі, як продкі нашыя жылі. Не мінайце нашай хаты, прыязджайце вы да нас. Пірагамі і блінамі пачастуем госці вас.